Хмары разогнать руками. Легкая задача для нарадзінца Сібіры, у якім беларуская кроў. Нашмат цяжэй, на думку спадара Міхася, вярнуць беларусам іхныя спрадвечныя каштоўнасці ды культуру. Пра унікальнага чалавека, які вярнуўся на сваю гістарычную радзіму Гомельшчыну, каб вырашыць гэтыя задачы, сюжэт Мар'яны Чарняевай. Песня про каліну невялікая крыха з таго, на што здольны гэты мужчына. Ён і дождж выклікаць можа, і хмары разагнаць. Але кажа толькі ў крайнім выпадку. Вот ідем і все, бу-бу-бу, ды бу-бу-бу. Да будь галера, хай-ха, бу-бу-бу-бу. Все добре, подивіться. Это якое небо, это сегодня, это голубое. Якое все, ветерочек повивая. Господи, жить хорошо и жить хорошо. Ну, что говорить, правда? Господи. Нарадзіўся Міхась Басякоў у Сібіры. Ягоныя продкі, беларусы, перасяліліся туды напрыканцы 19 стагоддзя. Было перанаселенне тут у Беларусі, цэнтральных абласцях Беларусі, гэтак далей, і мала было землі у беднякоў. І многія з іх, каб здабыць лепшае жыццё, вымушаны былі ісці ў Сібір. Беларусы, аднак, і там захавалі сваю культуру. 10 гадоў таму, калі Міхась прыехаў на гістарычную радзіму і пабачыў тут толькі рэшткі беларушчыны, ён пачаў яе аднаўляць. Бо Міхась і традыцыйную намітку павязаць можа, і народную песню заспяваць. Гэтым і дзеліцца з землякамі, а тых сустрэчы з Міхасём прымушаюць задумацца. А что мы спеваем своим внукам? Они нас слышат. Они уже совсем другие. Вот это вот немножко горько. Будут ли они вот что-нибудь от нас, хоть что у нас, если доброе, что осталось, внесется ли в их душу? Каб показать малым беларусам іхную ж спадчыну, Міхась ладзіць сустрэчы і з дзецьмі. Перадаваць тое, што ведае, нялёгка, але плён відаць. Это наподобие того, як в бой збираешься. Одеваешь на себе вот нашу вот эту это строй, это я в кольчугу, и идешь в бой. Вот так. Ратуючы беларушчыну, Міхась шкадуе пра адно. Людзей, гатовых прысвяціць культуры жыццё, няшмат. Затое кожны такі беларус, як Міхась, на вагу золата. Мар'яна Чарняева, Аб'ектыў.